Усіх вітаю, ви на каналі Парал, сценографії легендарного радіо «Рація». Увага військових експертів всього світу і стратегічних аналітиків прикутає до Білорусі. У сувязі з гэтымі ядерними вучэннямі беспрэцэдэнтная падзея ў нашай найноўшай гісторыі. Ведаеце, мне шкада, што я записываю пра гэта відэа. Это вельмі рызыкоўная рэч. Дзяды, а ў першую чаргу Лукашенка, поставілі на карту, поставілі на кон, ну не все свае грошы і зберажэнні, а ўсіх нас, беларусаў, у нашу краіну. Ну сам Лукашенко, вы за яго не перажывайце. Калі нешта такое пачнецца, то у Лукашэнкі ўжо ёсць план уцёкаў з Беларусі, эвакуацыі. Нам паказалі гэты план. Пазней пра гэта пагутарым. Нават людзей, якія задзейнічаныя ў гэтым плане. А беларусы апынуцца пад ударам. І не толькі з-за ядзернай зброі, пра гэта таксама пагаворым. От здавалася б, нічого такога не павінна адбыцца, праўда? Ядзернай перастрэлкі, это ж зямля з арбіты можа сысці. Бываюць і такая аналітыка. Канец усім нам, усім увогуле канец, ядзерная зіма. А што, калі пойдзе не па плане? Што, калі сітуацыя выйдзе з-пад кантролю? А то, ведаеце, падчас Другой сусветнай вайны, калі Вялікая Айчынная пачыналася, Сталін быў упэўнены, што Гітлер не нападзе улетку 41-го года. Казаў, не займайцеся сабатажам, не наводзьце панікі. Ну, мы ведаем, што выйшла. А Гітлер быў упэўнены, што атрымаецца бліцкрыг, раз Сталін такі дурачок. І таксама пайшло не па плане. Ось іхная гэта так званая спецыяльная ваенная аперацыя разлічвалі на 3 дні, таксама пайшла не па плане. От дыктатары, яны з левай разьбой, яны ірацыянальныя вельмі часта, не слухаюць спецыялістаў, прафесіяналаў. Альбо, ведаеце, вайна в Афганістане, вот это, што ў 79-м годзе пачалася. Думалі за дзень там, штурманём палац Аміна, все вырашым. Расцягнулася на 10 год, таксама не па плане пайшла. І скончылася развалам СССР, і вырак быў падпісаны ў Беларусі. Ну вось так, што калі вот гэтыя вось гульні з ядзернай зброяй пойдуць не па плане? Вы бачылі гэтае вучэнне, як мазы і камазы вайсковыя з нейкіх ангараў, гаражоў, нібыта забіраюць ядзерную зброю, вязуць па калдаёбінах. Самае важнае, што акрэслілі механізм, што вось, доставляем Беларусь, можа быць, ядзерны удар нанесены. Неважна, што там, можа быць, і не было тых ядзерных боегаловак. Неважна. Галоўнае, што все, вот можам рэалізаваць такі сцэнар. Дарэчы, паказвалі, трошкі это камічна выглядала. Паказвалі, вот Лукашенко дае добро, все, запускаем ядзерную зброю. Показалі проста узведзеную ракету, якая стаяла як нешта, пра што не буду казаць, заблюраная. Можа, это зусім не ядзерная была боегалоўка. І блюрылі, каб вайсковыя эксперты вот эту вось афёру не рассакрэцілі, не зразумелі, што это афёра. Яны ж аматары такіх сцэнароў. Адхілюся ад тэмы, значыцца, разышлася інфармацыя, што ў Польшчы пад Вроцлавам расстралялі машыну, значыцца, паранілі беларускага кіроўцу. Показалі эту машину, там 15 куль, все пробіта. Ну толькі чамусьці ён трапіў у польскую больніцу нібыта, дзе яму там не аказалі дапамогі, а потым нейкім чынам з раненнем галавы і канечнасцяў ніжніх дабраўся да Беларусі, неяк яго праз мяжу прапусцілі ў перадсмяротным стане, неяк ён даехаў пры дапамозе нейкіх знаёмых. І ўжо ў Беларусі все, не можа аднавіцца, рэанімацыя, што-то тут не то, панапісвалі сцэнарысты. І тут, мне здаецца, сцэнарысты трошкі накасячылі з гэтымі ядзернымі вучэннямі. Но самае важнае, што акрэслена, што вось можам гэта зрабіць. Комплексы «Іскандэр-М», от боегалоўкі, якія запускаюцца, значыцца, з гэтых комплексаў ад 5 до 50 кілатон. Тактычная ядзерная зброя. Мы ведаем, што ўжо краіны НАТО, яны ж маюць інфармацыю ад выведак, рыхтуюцца да розных сцэнароў. Таксама над Балтыйскім морам трэнавалі ўдары па Беларусі, па цэлях у Беларусі. І там вось гэта ракета ASMP, яе боегалоўка ад 100 до 300 кілатон. Я нагадаю, я ва ўсіх сваіх праектах это нагадваю, няма прэцэдэнтаў, я пытаюся ў спецыялістаў, што калі пальнуць па Беларусі ядзернай зброяй. Но няма прэцэдэнтаў, з чым параўнаць. Не было прэцэдэнтаў, каб вот ракетай ударылі, нанеслі ядзерны удар. Быў ядзерны удар 45-го года па Хірасіме і Нагасакі.
І ў Хірасіме там Little Boy называлася бомба. Там штосьці там у межах 15 кілатон. А бомба «Таўстун», якую скінулі на Нагасакі, максімум 21 кілатона. І ў першыя гадзіны загінулі дзесяткі тысяч людзей. Ну, а там з-за адкладзеных наступстваў там пад 200 тысяч чалавек загінулі. Вось такая справа. Толькі загінулі, а там калецтвы, там праблемы, там і гэтак далей. Дзеці нараджаліся хворыя, самыя, разумееце. Ну, дык калі па Беларусі, разумееце, пальнуць нават патрапіць вось ракета, дзе баявая часць ядзерная магутнасцю 100 кілатон, ну, падлічыце самыя, якія могуць быць наступствы. Это ж удараць не адной ракетай. Ядзерны удар, это ж не адной ракетай, это многімі ракетамі. І гэта ж маскіравацца будзе, там, і гэтак далей, патрапіць. І вось рызыка для нас. Што калі Пуцін націсне ядзерную кнопку? Пуцін прыціснуты ў кут. Дэстабілізавацца можа ягоная ўлада і вся ФСБшная ўлада ў Расіі. Стратэгічных поспехаў ва ўкраіне няма. Фронт стаў. Больш за тое, там парытэт утварыўся. Вы ведаеце, як украінцы б'юць дронамі далёкабойнымі? Там магутная проста баявая часць. І ўжо балістычнымі ракетамі. Ўжо палаюць Санкт-Петербург, Москва, мы ўжо бачым карцінкі. Это вельмі такая сур'ёзная рэч. А там яшчэ эканамічны крызіс, абвал, крушэнне наспявае. Пра гэта ж таксама шмат развагаў. Ну, Пуціну ад гэтага добра не стане, разумееце? Сітуацыя можа стаць папросту блізкай да дэстабілізацыі, ці не націсне ён ядзерную кнопку. Вось у чым пытанне. А Лукашенко, ён не суверэн, ён не кантралюе тэрыторыю Беларусі. Ну, прыгадайце 22 год, наступ на Украіну, на Кіеў, які яны за 3 дні збіраліся браць. Як ён потым апраўдваўся, што это вот з вучэння вярталіся расейцы і вот праз Кіеў вырашылі вярнуцца. Ну, дык а ты навошта? Ну, як ты кантралюеш сваю тэрыторыю, што яна ў цябе як прахадны двор? Што калі яны пойдуць, гэтыя вар'яты, якія робяць жудасныя злачынствы перад чалавечнасцю? Такая вайна, 1 мільён чалавек загінуў, больш, толькі забітых. Што калі яны пойдуць на гэты крок? Вось у чым інтрыга і вось у чым небяспека. І небяспека ў тым, што пальнуць яны з Беларусі для таго, каб прыляцела не па Крымлі. Куды яны хочуць збіць? Па Ўкраіне, спадзяючыся, што краіны НАТО ў Еўропе скажуць, а, это не краіна НАТО, не, ядзерны удар не будзем в адказ наносіць. На гэта яны спадзяюцца. Ці па нейкай краіне Еўропы, спадзяючыся, што не будзе адказу, а калі будзе, то па Беларусі. І для нас катастрофа, фатальная катастрофа. Вось у чым справа. І Лукашенко разумее, што так можа быць. І я хочу прыгадаць одну дэталь. Вы памятаеце, яшчэ 15 траўня это было, калі была сустрэча Лукашэнкі з амерыканскім прапаведнікам Грэмам, сябрам Дональда Трампа, дарэчы. У той самы дзень, нечакана, як Піліп з канапель, раптоўна у Беларусь прылятае Мнангагва, прэзідэнт Зімбабве. Зімбабве, от якое хацела там трактары купляць і гэтак далей. Ну няма ў Беларусі дзяржаўных справаў з Зімбабве. Разумееце гэта? Тавараабарот 26 мільёнаў, 26 дамоў у Драздах, тавараабарот, ну это ж вельмі несур'ёзна. Адкуль такое сяброўства? Нейкія яны вырашаюць справы іншага характару. І ўжо відавочна, што это за справы. Аман, куды, адкуль не вылазіць Віктор Лукашенко. Афіцыйна паведамляецца пра ягоныя туды палёты. Чаго ты лятаеш? Аман это вот такая вось зона для таго, каб уладкаваць свае капіталы нейкім чынам праз Аман. А Зімбабве это, напэўна, ўжо нейкія варыянты, куды бы Лукашенко, сям'я магла эвакуявацца, ці пры іхнай дапамозе. Па-мойму, это відавочны варыянт. От нейкія ядзерныя сцэнары, і яны все злятаюць туды, эвакуююцца, а беларусы застаюцца. Другі сцэнар. Давайте так, нават дамо этому сцэнару нумар 3. Ён найбольш фантастычны, але я ўпэўнены, што Лукашенко марыць пра гэты сцэнар на старасці год і гатовы ўсё дзеля гэтага аддаць. Гэта расійскі трон. Можаце мяне крытыкаваць у каментарах, я ўпэўнены ў гэтым. Прыгадайце 90-е гады, хто помніць, хто старэйшы. Я быў яшчэ дзіцем, нават я памятаю гэтае вось
Што тады адбывалася? Лукашенко пранюхаў, што ў яго высокі рэйтынг. Дарэчы, на гэтым тыдні ў Расіі апублікавалі дадзеныя ВЦИОМ, это іхная афіцыйная прадзяржаўная сацыялагічная агенцыя. Што рэйтынг даверу да Лукашэнкі 80%. Слухайце, як у Беларусі на выбарах пішуць. 80% прапуцінская агенцыя. На другім месцы такая, у 25%. Ну, дык калі ў Лукашэнкі такі рэйтынг у Расіі, любяць яго вось гэтыя нашчадкі Залатой Арды, ну, даруйце, каб там вот, нейкі цуд здарыўся, дэмакратыя адбылася на пару месяцаў. І выбары, дык Лукашенко б гарантавана выйграў у Пуціна гэтыя выбары. Ён гэта разумее. Дык вот яшчэ ў 90-х ён хацеў падсядзець Ельцына. Вось чаму была гэтая саюзная дзяржава. Пад марачкай саюзнай дзяржавы падсядзець Ельцына, прыйсці да ўлады. Вось чаму Лукашенко мяняў сцяг на БССРаўскі, паказаць, што я вот камуніст, кампартія, вяртаем СССР, і ўсё это ачоліць. Быў старшынём калгаса, ці кім ён там быў, з цяжкай біяграфіяй, ледзьве не пасадзілі за гвалт у дачыненні да работніка. У псіхушку хацелі запіхнуць. Пашчасціла на нашу беду, што не запіхнулі. Вось. А тут ён робіцца у новым СССР самым галоўным. Мара, неймавернае дасягненне. Вы думаеце, ён пакінуў гэтай ідэі? Ось напрыканцы 90-х да ўлады прыйшоў Пуцін, тут без шансаў. Пуцін пранюхаў таксама вот гэтыя намеры Александра Григоровича. А зараз, калі Пуцін блізкі да дэстабілізацыі, калі Пуціна могуць скінуць, а ў Лукашэнкі такія рэйтынгі, ён марыць пра расійскі трон. Ну і варыянт нумар 2, вот я так месцамі пераставіў, это што захаваецца стабільнасць, і вот все, ён далей будзе кіраваць у Беларусі да самай смерці, а потым хто там, Віктар ці Коля, Колю ён хоча, так? Гатовы духа свайго ў Колю перасяліць, і каб было вот як у Паўночнай Карэі. Таксама ж пранюхваюць нават такія варыянты, вот гэтыя варыяты з левай разьбой. Што вы думаеце? Чаго ён у Паўночную Карэю лятаў, па-вашаму? Які вынік гэтых палётаў? Вось, дзе ён сябе адчуваў асабліва, быццам стаяў каля сваёй мары. Палац сонца у Пхеньяне. Каб выпытаць сакрэты ў Кім Чын Іна, як от яму тое самае ў Беларусі правернуць, з сямейнай дынастыяй і вечным кіраваннем нешчаснай Беларусю. Не атрымаецца. Дык вось стабільнасць. Но это наўрад ці. Ужо пасля такіх спраў, як ядзерныя вучэнні, яны ж нас проста падстаўляюць гэтымі ядзернымі вучэннямі. Ну, стабільнасці не будзе. Тым больш, паглядзеўшы на медыаполе украінскае, это ж проста Беларусь не злазіць з вуснаў Зеленскага. Літаральна вось толькі што, наведаўшы Славуціч, зноўку Зеленскі гаварыў пра Беларусь, маюць яны дадзеныя выведкі, штосьці рыхтуецца. У папярэднім відэа на канале «Пара» мы абмяркоўвалі з Сергеем Бульбам рэальную інфармацыю з Мазыра, што рыхтавалася правакацыя, завезлі штучную кроў, перфатран. Вагнераўцы ў брыгадах хуткай дапамогі, штосьці там рыхтавалася. Ну вось выцекла інфармацыя, разляцелася, што вон тик-ток-ролікі на нашых каналах, там мільённыя прагляды. Ну это ўжо проста вось, як на далоні гэты план быў выстаўлены, нічога не адбылося, хоць украінцы вельмі хваляваліся. У прайшоўшую суботу, от атрымліваецца тыдзень таму лічыце, так? Мне расказалі украінскія вайскоўцы, якія стаяць каля экрана і от сочаць, куды там шахеды, там ракеты ляцяць і так далей. Яны вельмі хваляваліся, калі у раёне Мазыра кружляў шахет і знік у раёне Капаткевічаў, збілі. Наколькі я разумею, што там магло з тым шахедам здарыцца. Знік з радараў, скажем так. Вось, таму правакацыя можа здарыцца ў любы момант. І вот эта хваля інфармацыйная ва ўкраіне, калі гаворыць прэзідэнт, калі гаворыць паліса, хто ён там, намеснік кіраўніка адміністрацыі Зеленскага, калі гаворыць Сырскі, штосьці рыхтуецца, напэўна, это робіцца не на роўным месцы. Напэўна, яны маюць нейкую інфармацыю. Нібыта вось да абароны ў Беларусі рыхтуецца, нібыта няма кантынгентаў. Ну штосьці там можа пачацца, таму што калі Пуцін пойдзе на адчайныя крокі, от
не ядзернага ўдару, а паспрабаваць паўторны паход на Кіеў, раптоўны здзейсніць. Як яго здзейсніць, я паняцця не маю. Як вось па той мясцовасці яны могуць это рэалізаваць, калі ўкраінцы сёння ўжо гатовыя, я не ведаю. Ну, лазяць па трубах, выкарыстоўваюць тэхніку інфільтрацыі. Можа, на нешта такое, но яны ж рацыянальна мысляць, на нешта такое разлічваюць. Ну, тады вы самі разумееце, што можа пачацца. Вайна можа пачацца, удары. Ну, ракеты залятаюць часам памылкова ў жылыя дамы. І шахеды, всякія там дроны. Эканоміку проста імгненна могуць знішчыць, ну, пачнецца. Таксама жудасная сітуацыя, хоць і не ядзерны удар. Каму это хочацца? А калі завяжацца вайна і расійскія кантынгенты зойдуць, вы ж ведаеце, як яны ваююць. Ну, там, дзе расейцы, там все ў пейзажы месяца пераўтвараецца. Вось і все. Гарады сціраюцца з аблічча зямлі. Цэлыя гарады. Людзі гінуць масава, пад раздашу патрапляюць усе. Дарэчы, як показала практыка на акупаваных тэрыторыях, там і Крым, і Донецкая вобласць, і Луганская, і гэтак далей, ну, в гэтых месцах там все масава мабілізацыя мужчын. Не хочаш? Заградатрады, калі ласка, давай у мясныя штурмы. Межы закрываюцца, у тым ліку з Расіяй. Катастрофа. Ну і пасля вось гэтых вучэнняў, шаноўныя гледачы, это настолькі сур'ёзная рэч, што развязка блізкая. І я думаю, што якое яна будзе, мы хутка даведаемся. Барані Гасподь нашу Беларусь і ўсіх нас.